Пасля гарманічнай і дасканалай канцэпцыі стварэння ў кнізе роду 1 фокус касмічны пераключаецца на чалавека і ягоныя чыны. І наступныя раздзелы кнігі роду да 11 раздзелу, пакуль цягнецца пракаветная гісторыя стварэння свету, галоўнымі дзейнікамі будуць, ці аднымі з галоўных дзейнікаў будуць людзі. Гэта досыць незвычайная схема для старажытнага Блізкага ўсходу. Касмаганічныя дзейнікі гэта заўсёды боствы. І гебрайская Біблія ў гэтым сэнсе стварае такую унікальную з'яву, калі свет наўпрост залежыць ад таго, якія выбары будуць рабіць людзі, якія матывацыі ў людзей, як чалавек будзе сябе паводзіць. І галоўны боскі дзейнік, Бог Ягве, пільна сочыць за тым, што робіць чалавек, рэагуе на тое, што робіць чалавек. Калі чалавек знаходзіць нейкі баланс у сваім жыцці, нейкую гармонію, то Бог перакульвае гэтую гармонію і прымушае чалавека шукаць новага стану, нейкім чынам расці наперад. Бог вырашае замацаваць чалавечае дзеянне ці не. Бог потым вырашае адстварыць свет паводкаю, сказаўшы, што пашкадаваў у сэрцы сваім, што стварыў чалавека, бо все думкі ягоныя толькі зло ад самага нараджэння яго. Але зноў-такі Бог адстварае свет таму, што так паводзіць сябе чалавек. І тое, што фокус перамяшчаецца з боскіх на чалавечых дзейнікаў, гэта сапраўды утварае гэту незвычайную унікальную карціну чалавечай адказнасці за свет. Другі і трэці раздзелы кнігі роду расказваюць старажытную канцэпцыю свету, старажытны сюжэт, старажытны аповед пра тое, як свет прыйшоў да быцця. І ў адрозненне ад першага, маладзейшага сюжэту ў першым раздзеле кнігі роду, у гэтым сюжэце галоўны боскі дзейнік завецца сваім старажытным галоўным іменем Ягве, якое пішацца ў 4 літары гебрайскага алфабету Йод, Ге, Вау, Ге. З прычыны яго велізарнай сакралізаванасці ў постбіблійны перыяд было прынята зваць грэцкім словам тэтраграмматон, што значыць 4-літарнае. Імя сакралізавалася дзесьці ў перыяд бабілонскага выгнання. Гэтаксама, як было і ў бабілонскай традыцыі, дзе імя Бога Мардука, бабілонскага Бога, не вымаўлялася ўжо ў сярэдзіне першага тысячагоддзя да нашай эры. Заместа яго гаварылася слова «Бел», што значыць «Господ уладар». Постбабілонская святарная школа сакралізавала боскае імя да ступені немагчымасці яго вымаўлення. І ва ўсіх старажытных тэкстах, там, дзе напісаны тэтраграмматон, калі тэкст чытаецца ў голас, то ён традыцыйна імя Ягве замяняецца на слова «Адунаі», што значыць «мой Господ» альбо нават «мае Господы». Пазней нават слова «Адунаі» сакралізавалася, яно замянілася на слова «Шем», што значыць імя, пазней «Шем» замяніўся на «Маком», што значыць месца, і гэта вельмі цікава, калі Бог завецца месцам сусвету, месца, на якім все ўзнікае. Але ў старажытных тэкстах гэтае імя гэтак натуральнае, як дыханне. І яго старажытныя аўтары з радасцю, любоўю і лёгкасцю прамаўляюць раз за разам. І гэта адно з самых частотных словаў гебрайскай Бібліі. Яно ўжываецца больш за 6200 разоў. І, канешне, вельмі шкада, што сучасны чытач, які ўспрымае гебрайскую Біблію ў перакладах, не мае магчымасці сутыкнуцца з гэтым цудоўным феноменам. Бо, па сутнасці, менавіта Бог Ягве ёсць галоўным персанажам усяе гебрайскай Бібліі. І якія бы ні былі сюжэты, якія бы ні былі чалавечыя персанажы, все роўна заўсёды за імі стаіць Бог Ягве. Што тычыцца 2-3 раздзелу кнігі роду, тут сітуацыя крышачку выпраўленая святарным рэдактарам. Ад 4 раздзелу і далей, значыць, ад гісторыі Каіна і далей, Бог будзе звацца Ягве. У 2 і 3 раздзелах, якія ёсць пераходнымі паміж першым святарным і 4 і далей, дзе Бог Ягве, з тым, каб было у чытача разуменне, што гаворка ідзе пра тое самае боства, пра таго самага творцу свету, Бог завецца злучаным іменем Ягве Элогім. У грэцкай традыцыі, калі у 3-1 стагоддзях да нашай эры, калі у Александрыі
гебрайскія навукоўцы перакладалі гебрайскія тэксты на грэцкую мову, яны адаптавалі слова Ягве грэцкім словам «кюриос», што значыць «Господ». І тады все наступныя пераклады, таксама пачынаючы ад фактычна самых першых стагоддзяў хрысціянства, таксама кожны на сваёй мове нейкім чынам перадаваў слова «Господ». Так як «лорд», «сеньор», «пан», «Гасподзь» і гэтак далей. І такім чынам кожны раз, калі чытач у тэксце сустракае «Господ Бог», значит, за гэтым у арыгінальным тэксце стаіць Ягве Элогім у 2 і 3 раздзелах кнігі роду. Гэтую традыцыю, касмаганічную традыцыю пяцікніжжа старажытную, там, дзе Бог завецца іменем Ягве, навукоўцы назвалі ягвісскаю. Гэта, можа, не вельмі ўдалы тэрмін, таму што сапраўды гэта традыцыя не маналітная, яна складаная, яна мае вельмі многа сваіх розных і крыніц і тэкстаў, і сюжэтаў, і пісаная ў розных часах рознымі аўтарамі. Тым не менш, так, з прычыны таго, што лепшага слова няма, мы можам яе таксама ўжываць. Гэтая ягвіская канцэпцыя свету гаворыць пра чалавека, які набывае характар, які не проста чалавек абстрактны, а які мае сваё аблічча, мае імя, мае свае матывацыі, дзе розныя чалавечыя персанажы адрозніваюцца адзін ад другога. І часам матывацыі бываюць складанымі, заблытанымі, двухсэнсоўнымі. Гэтак жа сама, дарэчы, як і матывацыі Бога, які таксама неадназначныя, які таксама ствараюць нейкія магчымасці для розначытання, для разумення гэтага сюжэту ці сэнсу гэтага сюжэту адным ці іншым чынам. І праз гэта сюжэты заўсёды аб'ёмныя, сюжэты цікавыя і запамінальныя, і мусіць якраз гэтай ранняй гісторыі якраз самыя улюбёныя сюжэты заходняй культуры, якія адлюстраваныя ў вялікай колькасці і тэкстаў, і твораў мастацтва. І тым не менш, яны, відаць, адны з самых непрачытаных, адны з самых цьмяных якраз для нашага разумення. Можна нават сказаць, гаворачы пра гісторыю ў 2-3 раздзеле кнігі роду, што наша культура прыдумала сабе гэтую гісторыю. Кожны ведае сюжэт пра Адама і Еву, якія былі ў садзе, і пра тое, як змей спакусіў Еву, як яна дала Адаму яблык, і яны абодва з Адамам з'елі яблык, і якіх Бог за гэта пакараў. Цікава, што у гэтым сюжэце няма такой Евы, па вялікім рахунку, няма Адама, няма яблыка, няма рабрыны, з якой, як мы ведаем, жанчына была створаная. А што ж тады там ёсць? Ёсць Бог Ягве Элогім, які стварае свет і чалавека, які пільна сочыць за тым, што чалавек робіць, расстаўляе свае акцэнты і прыярытэты і ўблытваецца ў гісторыю тады, калі ўважае патрэбным. Ёсць чалавек, які па-гебрайску завецца Га-Адам. Га – это артыкль, і гэта не асабовае імя Адам узнікне пазней, ужо ў 4 раздзеле 25 вершы, калі сапраўды Адам будзе як персанаж. А тут пакуль што гэта чалавек, і гэта чалавек без гендернай прыналежнасці, гэта проста чалавек, любы чалавек, мужчынскі, жаночы, і створаны ён з Адама, чалавек зроблены з зямлі. І ёсць жанчына, якая з гэтага чалавека вычляняецца. Чалавек застаецца тым самым чалавекам, якім ён быў, але ў дачыненні да жанчыны ён пачынае звацца мужчынаю. Такім чынам, у гэтым тэксце жанчына перш, мужчына потым. Гэтая жанчына не мае свайго імені на вельмі доўгім працягу гісторыі. Але потым, напрыканцы гісторыі, чалавек дае ёй імя Хава, этымалагізуючы гэтае імя тым, што яна станецца маці ўсіх жывых, альбо можна перакласці маці ўсяго жывога, этымалагізуючы гэта словам хай жыццё. І гэтае імя Хава на всю гебрайскую Біблію ўжываецца толькі двойчы. Адзін раз тут, а адзін раз на самым пачатку наступнай гісторыі, якая па сутнасці працягвае гісторыю саду, гісторыі Каіна, дзе гаворыцца, што і зведаў чалавек сваю жонку Хава. І тая зацяжарыла і нарадзіла, і гэтак далей.
Вот тут вот вельмі блізка адзін ад аднаго абодва ўжыткі гэтага імені. Аднак на грэцкую мову ў септуагенце яны адаптаваліся па-рознаму. У першы раз грэцкія аўтары зрабілі такі семантычны пераклад, сказаўшы, звацца яна будзе Зоя, таму што яна будзе маці жыцця, Зоя па-грэцку жыццё. Але ўжо ў другі раз і апошні раз, калі згадваецца гэта імя, перадалі больш-менш фанетычна, з улікам таго, што грэцкая мова ігнаруе гебрайскія гартанныя гукі, якіх яна проста не чуе. І хава ператвараецца ў эўва. І вот з гэтага грэцкага эўва, больш-менш фанетычнай адаптацыі хава, якраз і ўзнікла наша улюбёная Ева, якая ў нашай культуры якраз ёсць вот цэнтральным жаночым персанажам старажытнай гісторыі. На от складаных узаемадзеяннях чалавека, жанчыны і Бога якраз і будуецца асноўны сюжэт першага і другога раздзела кнігі роду.